На Краснай плошчы 9 траўня сабраліся кіраўнікі 19 краінаў. Лукашенка гэтым разам прыбыў у Маскву з малодшым сынам Мікалаем. На трыбуне яны таксама сядзелі разам побач з прэм'ер-міністрам Арменіі Ніколам Пашыньянам. Акрамя Лукашэнкі на парад перамогі прыехалі і беларускія спецназаўцы з 5-й брыгады з Мар'інай Горкі. Яны ж яшчэ да пачатку афіцыйнай часткі прайшліся па Краснай плошчы з песняй у гонар узурпатара. Сам Лукашенко пасля назваў сёлетні парад у Москве, цитата, «наилепшим за все годы у России». Меня вполне удовлетворило то, что я видел. Сейчас попробуем это продолжить в Минске. 20:30 у нас свой парад белорусский. Мы специально его на вечер отнесли, потому что надо было бывать в Москве. У Беларусі ж самай раніцы разгарнуліся масавыя гулянні. Традыцыйна з савецкімі сцягамі і дзецьмі ў вайсковай форме часоў Другой сусветнай вайны, а таксама пляцоўкамі з шашлыкамі ды іншымі стравамі. І працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з Паўлам Усавым, палітолагам, які ўжо на сувязі з нашай студыяй. Вітаем вас. Добрый вечер. Ну што ж, 9 траўня заўжды быў днём смутку і днём памяці пра подзвіг народу ў вайне, і заўжды гучаў лозунг «Ніколі зноў». А вось, азіраючыся назад, як змянілася гэтае свята за апошнія гады, ці яно надалей пра захаванне гістарычнай памяці? Ну, ніколі не было пра захаванне гістарычнай памяці, нават калі мы возьмем савецкія часы. Гэтае свята азначалася выключна як перамога Савецкага Саюзу ў вайне, і мы, як сярэдняе пакаленне, так народжанае там ужо 30-40 год пасля вайны, ўсё роўна ўспрымалі 9 мая менавіта як перамогу Савецкага Саюзу, нічога не ведаючы пра тое, які ўклад у перамогу унеслі ангельскія ці амерыканскія войскі, нават войскі іншых краінаў, той жа Індыі і гэтак далей. Таму гэта заўсёды было свята для рэалізацыі пэўных прапагандысцкіх замыслаў у савецкія часы. Потым з 90-го, калі мы кажам пра Беларусь, недзе да 99-го, 9 мая, ну, неяк сышло з павесткі ідэалагічнай і ў Беларусі, і нават у Расіі. Але потым, калі Лукашенко распачаў будаваць дзяржаўную ідэалогію, з 2001 году дзень перамогі стаўся важным ідэалагічным элементам у той новай савецкай ідэалогіі, якую ён уводзіў у свядомасць і у культуру палітычную беларускага насельніцтва. Часткова паспяхова, часткова не, але гэта быў такі элемент інструментальны для прапаганды ідэалогіі, які таксама спалучаўся з 3 ліпеня, калі зрабілі Дзень незалежнасці Беларусі, перанесшы яго з 25 сакавіка ці там з 27 ліпеня. Другі момант, Лукашенко спрабаваў манапалізаваць гэтае свята ў ідэалагічным кантэксце, і гэта яму ўдавалася да 2014 году. Пасля уварвання першага Расею ва ўкраіне яны манапалізавалі гэтае права. З'явіўся так званы бяссмертны полк, які стаўся не толькі нейкім маршам, але такім укрытым механізмам уплыву мягкай сілы не толькі на былой постсавецкай прасторы. Нават ва ўкраіне пасля 2014 году хадзілі гэтыя бяссмертныя палкі ў Малдове, у Беларусі. В Беларусі Лукашенко хутка зразумеў, што гэта небяспечна, і увёў альтэрнатыўнае шэсце «Беларусь памятае». Але таксама гэтыя святы прапагандысцкага характару, дзеянні, маршы у гэты год, вось нават ідзе вайна, 3 гады амаль, яны адбываюцца, маршы гэтыя прасавецкія, адбываюцца ў ЗША, адбываюцца ў Нямецчыне, нават адбываюцца у Францыі. І ўлады не рэагуюць заходнія на тое, што гэта проста небяспечна, гэта элемент мабілізацыі прарасійскіх групаў у гэтых краінах. Таму, скажам, зараз гэта вяртанне да гэтай мілітарысцкай рыторыкі і дэманстрацыя мілітарызму не тое, што
як вы правильно сказалі, ніколі зноў, то гэта пераўтварылася ў тое, што мы можам паўтарыць, і яны гэта паўтараюць ва ўкраіне, і яны праз такія вось мілітарысцкія дзеянні намагаюцца прадэманстраваць і захаду, што гатовыя развязаць трэцюю сусветную вайну, калі захад не пагодзіцца на пэўныя палітычныя ультыматумы, бо вайна ва ўкраіне, усе гэтыя святы, усе прыезды Сі Цзіньпіна, дзеянні Лукашенка, гэта ўжо другасная, Пуціна, звязаная з тым, каб прымусіць захад пайсці на нейкія саступкі і на кампраміс з Расіяй. Спадар Павел, вось нас таксама глядзяць на Ютубе, і Ютуб-каманда запусціла апытанку на пачатку стрыма, ці павінна 9 траўня застацца святам пасля Лукашэнкі. 112 галасоў, так, з парадамі і песнямі 10% адказала, так, але як дзень памяці 47%, і не, бо вайна ў Еўропе скончылася 8 траўня, адказвае 43% апытаных нашых гледашоў. Разам з тым, калі мы кажам пра усялякія перформансы да Дня перамогі, бо інакш цяжка назваць, вось у Горані на 9 траўня на парад вывелі казу, жывёліна на мянушку малышка, насельніцтва мясцовага заапарку. Давайце вось паглядзім, што з гэтага атрымалася. Спатыкаліся людзі аб казу і шмат вельмі такіх здзеклівых гумарыстычных каментароў. Спадар Павел, увогуле мы бачым, што сёлета вельмі шмат дзіўных нейкіх флэшмобаў, нейкае паведабесце яшчэ мацнейшае, чым у мінулыя гады. Што гэта? Рэжым Лукашэнкі цалкам ужо пераймае, капіюе ўвесь той маразм, які адбываецца ў Расіі? Ведаеце, мы назіраем працэс вогуле зневажэння і падзеяў другой сусветнай вайны і зневажэння тых ахвяраў, якія панёс народ Савецкага Саюзу і беларусы. Гэта проста паказчык таго, што тыя людзі, якія робяць вось такія нават не перформансы, а нейкую пародыю на ушанаванне гэтага дня, яны проста зневажаюць памяць. Яны проста вось плююць на могілкі тых людзей, якія загінулі, якія пакутавалі падчас другой сусветнай вайны. І, канешне, тое, што робіць рэжым Пуціна, тое, што робіць рэжым Лукашенка, ён звязан з тым, каб атупляць насельніцтва. Вось гэтыя ўсе дзеянні, яны звязаны не тым, каб ушанаваць, уганараваць тых, хто загінуў падчас другой сусветнай вайны, а проста атупляць, прымітызаваць тое насельніцтва на масавым узроўні, якое падтрымлівае рэжым Пуціна і рэжым Лукашенка. Я асабіста лічу, што ніякіх парадаў пасля зрынання рэжыму Лукашенка, ніякіх перформансаў не павінна быць. Это павінен быць дзень памяці, дзень спакою, каб проста на культурным, адукацыйным узроўні прыгадвалі тое, што адбылося з 39 па 45 год, пра гэтую трагедыю, а больш таго узгадвалі пра тое, што такія рэжымы, як Лукашенка і Пуціна, зрабілі з Украінай і зрабілі таксама з Беларусю, бо вайна яшчэ не скончылася. Мы маем дачыненне з працягам, бо асноўная мэта вось усяго таго, што адбывалася ў Еўропе і пасля другой сусветнай вайны, і пасля халоднай вайны, гэта тое, каб краіны свету, перш за ўсё пераважна Еўропы, жылі ў міры, у спакою развіваліся, развівалі свае народы, свае грамадства. І што робіць Расія? Стварае той жа таталітарны рэжым, які 85 год таму развязаў сусветную вайну. Я кажу і пра рэжым Гітлера, і пра рэжым Сталіна, і зараз гэтыя рэжымы увасобіліся ў сістэме, якую стварае Пуцін. Гэта велізарная трагедыя для усяго рэгіёна, велізарная трагедыя для Украіны, для беларусаў, і мы бачым, як лёгка маніпуляваць памяццю. І вось задача будучых пакаленняў Беларусі, калі мы пазбавімся ад гэтых рэжымаў, гэта ўсё ж такі мэтанакіравана паказваць, адчыняць праўду і пра вайну, і пра тую сістэму, якая вось існавала і існуе зараз у Беларусі і ў Расіі. І на заканчэнне хацела бы вас спытаць, усё ж такі Лукашенко так стаў больш актыўна паўтараць крамлёўскую прапаганду, што да вайны ва ўкраіне і паралелямі з нацызмам, але ствараецца ўражанне, што ён таксама гуляе ў нейкую сваю гульню, бо ён гэтак і не начапіў, напрыклад, георгіўскую стужку,
на парадзе, хаця зусім нядаўна ў Валгаградзе апраўдваўся за гэта перад Пуцінам. Што гэта за гульня можа быць такая? Чаму? Ну, ён намагаецца, канешне, прадэманстраваць, што не будзе капіяваць Пуціна і не будзе саступаць пад ціскам прапагандыстаў расійскіх, што ён у гэтым кантэксце аўтаномны, але гэта наўрад ці звязанае з тым, што ідзе рэальна знаходзіцца Беларусь, бо Расія і так начапляе там Лукашенка гэтыя стужкі, ці не начапляе. Па-першае, дамінуе ў інфармацыйнай прасторы, шмат беларусаў, хто знаходзіцца пад уплывамі расійскай прапаганды, гэтыя стужкі начапляюць. Георгіевскія посцяцца ў фейсбуках, а з другога боку, у практычным сэнсе, Беларусь знаходзіцца пад кантролем Расіі, там неважна, што носіць на сябе на гарнітуры Лукашенка, важна тое, што у Беларусі стаяць ядзерныя ракеты Расіі і прысутнічаюць расійскія войскі, і Беларусі сцяж пагроза для Украіны і для Захаду. Вось што важна. І што казаць, калі вось пры рэжыме Лукашэнкі расійскія акупанты з гэтымі самымі стужкамі ў 22-м годзе заходзілі з тэрыторыі Беларусі ва ўкраіну пры дазволе Лукашэнкі. Спадар Павел, вялікі вам дзякуй за тое, што далучыліся да нашага эфіру.